Хто самы вядомы палітык Беларусі 20-го стагоддзя? Цімох, што ты зноўку за палітыку ўзяўся? У нас жа пра гісторыю. Чаго ўвогуле ў яго узгадваць на наш гледзячы? Я не ведаю, каго вы там узгадваеце, але відавочна, што самы вядомы і папулярны палітык Беларусі ў 20-м стагоддзі гэта Пётр Машэраў, чыноўнік, моднік, партызан, чалавек, якога адныя робяць ледзьве не святым, а іншыя абвінавачваюць ледзьве не ў знішчэнні беларускай нацыі. Фу, не люблю савецкую гісторыю. Паскудства, трактары, рэпрэсіі. Лепей пра князя якога можа. Ну, слухайце, князі князямі, але савецкая эпоха неад'емная частка нашай гісторыі. А Машэраў ці не адзін з галоўных сімвалаў той эпохі, то трэба з ім разабрацца. Таму давайте сёння пагаворым пра гэтага таварышча і абмяркуем, кім жа ўсё ж быў гэты Пётр Міронавіч Машэраў. Дык гэта чалавек? А мы думалі, гэта праспект. Так яго ў гонар праспекта назвалі? Вельмі смешна. Нарадзіўся Пётр 13 лютага 1918 года у сялянскай сям'і ў вёсцы Шыркі на Віцебшчыне. Ягоных бацькоў звалі Мірон і Дар'я Машэра. Хацеў сказаць Машэравы? Не, менавіта Машэра. Ёсць пазнейшая легенда, што прозвішча паходзіць ад француза, які ў 1812 годзе застаўся ў Беларусі і заснаваў вось гэты вось род. Мірон Машэра, вясковы, добра адукаваны чалавек, уваходзіў у рэвізійную камісію мясцовага калгаса і быў, аказваецца, чалавекам чэсным і таму выкрываў злоўжыванні кіраўніцтва. Ну і кіраўніцтва, адпаведна, напісала на яго данос. Гэта быў 1937 год, і чалавек проста згінуў у засценках СССР. Тады Пётр са сваякамі і памяняў прозвішча з Машэра на Машэраў. Канешне, гэта вельмі тыпова. Беларусы ў такіх сітуацыях адмаўляюцца ад самага святога, ад прозвішча. І так Мікіта Зносак стаў Нікіціем Знасілавым. У галаве не ўмяшчаецца, ды як можна? Все правильно ён зрабіў. Ён ратаваў сям'ю. Вы ўзгадайце, якія часы былі. Хаця пра часы лепш не ўзгадваць. Давайте перагорнем гэтую старонку. Пётр адвучыўся ў Віцебскім педагагічным інстытуце, пасля сканчэння якога ў 1939 годзе быў адпраўлены настаўнікам фізікі ў горад Расоны на поўнач ад Полацка. Там ён ажаніўся з доктаркай Палінай Галанавай, прыйшоў лячыць да яе зубы і ажаніўся. Дык што, прямо у кабінеце я ажаніўся? Не, ну там больш доўгая гісторыя. Ён запрасіў яе на танцы, а Машэраў з дзяцінства вельмі добра танцаваў, заўсёды вельмі прыстойна апранаўся, ну агулам быў інтэлігентным і адукаваным чалавекам з добрым пачуццём гумару і спадабаўся Паліне. 22 чэрвеня 1941 года пачынаецца крыху туманны адрэзак біяграфіі Машэрава, што яму пасля неаднойчы прыгадвалі ў НКВД і КДБ. Ну, там проста разыходжанне фактаў. Падаецца, Машэраў пайшоў запісвацца дабравольцам, але неясна ці запісаўся. Ведаем, што хутка патрапіў у палон да немцаў, але ў якой сітуацыі не ведаем. Ведаем, што змог хутка збегчы з палону, усяго праз 4 дні, як ён сам апісваў, выскачыў з цягніка праз невялікае акенца. Як гаворыцца, скарыстаў акно магчымасцяў. Ну, можна і так сказаць. Ага, як толькі пачатак вайны, то ў гэтых бальшавікоў раптам туманная біяграфія. Некуды яны ўсе знікаюць. Що мы ведаем, куды яны знікаюць? Хлусы, здраднікі, падманшчыкі і аблуды. Гэта пачатак вайны. Хаос, мітусня. Ну і што бальшавікі на хвілінку разгубіліся. Затое потым сабраліся. Машэраў вярнуўся ў Расоны і зноўку пачаў працаваць настаўнікам фізікі, паралельна збіраючы падпольную арганізацыю Расон. Але ў хуткім часе ён зразумеў, што гэта дужа небяспечна і патрабуюцца агулам больш радыкальныя дзеянні. Таму ён узяў жонку, паклікаў вучняў старэйшых класаў і разам з імі сышоў у лес да партызан. У 1942 годзе Машэраў ужо кіраўнік партызанскага атрада імя Шчорца на Віцебшчыне. Партызаны далі яму мянушку Дубняк.
Што за дубняк? Ад чаго яго з дубам параўналі? Дык можа ён троху быў таго? Не, Машэраў быў разумным і спрытным чалавекам. Тут хутчэй адсылка да ягонай цвёрдасці і мужнасці. І гэтай мужнасці яму трэба было шмат. Партызанскі шлях быў цяжкі і трагічны. Узброі і медыкаментаў не хапала, падзеі на фронце не дадавалі надзеі. У першым жа баі Машэраў быў паранены. Да ўсяго ж да гэтага немцы схапілі маці Машэрава і, ведаючы, хто яе сын, расстралялі. Малады камандзір нічога не мог з гэтым зрабіць. У 1943 годзе цэнтральны штаб партызанскага руху пачаў перакідваць асобныя партызанскія атрады з усходняй Беларусі на захад, бо да заходнікаў даверу не было. Машэраў разам з жонкай перабраўся ў прыгожыя лясы нарачанскага краю і быў прызначаны першым сакратаром вілейскага падпольнага абкама ЛКСМ. Вілейка, прывет. Што ты зноўку на вілейку бочкі кочыш? Якія бочкі? ЛКСМ. Гэта значыцца кіраўніцтва камсамольцаў Беларусі. Камсамол – гэта арганізацыя, якая рыхтавала моладзь для камуністычнай партыі Савецкага Саюза. Моладзі ў партызанскім руху было нямала, таму пасада у Машэрава была неабыякая, да таго ж ужо партыйная. У 1944 годзе Машэраву далі героя Савецкага Саюза. І гэта была адзнака ягоных заслугаў перад усім партызанскім рухам. І як смелага камандзіра ён 2 разы быў паранены і як эфектыўнага менеджера. Ой, ды перастаньце ўжо вы з гэтымі партызанамі. Пра іх ужо столькі панапісвана і перагаворана. Ведаем, чым яны там займаліся у тую вайну. Ну і гэты Машэраў забраў школьніка ў лес. Ён бы яшчэ дашкалятаў з сабою ўзяў. Ну, далі Бог, дзіцячы садок. Калі трэба, то ў бой пойдуць і дашкаляты, і немаўляты, і пенсіянеры. Усё дзеля партыі і камунізму. Пасля вайны Машэраў пачаў актыўна расці па кар'ернай лесвіцы. Спачатку першы сакратар маладзечанскіх камсамольцаў, пасля першы сакратар мінскіх камсамольцаў, пасля ўжо ў 47-м годзе кіраўнік усяго беларускага ЛКСМ. А ў 1955 годзе Машэрава выбралі першым сакратаром брэсцкага абкама партыі. Дык што, панізілі, калі з Менска ў Брэст? Не, сачыце уважліва. У Менску ён быў кіраўніком камсамола, то бок моладзі, а ў Берасце ён паехаў ужо кіраўніком абкама партыі, то бок яго перавялі ў вышэйшую дарослую лігу. Малады кіраўнік шмат паспеў зрабіць у Берасці за 10 год працы. Актывізаваў сферу машынабудавання, паўплываў на развіццё аграрнага сектара ў вобласці. Але, напэўна, што самае важнае, менавіта Машэраў падтрымаў раскрутку брэнда брэсцкай крэпасці, як заходняй фартэцы СССР і, адпаведна, гераізму абаронцаў гэтай крэпасці ў 41 годзе. От нешта я рознае чуў пра гэныя падзеі. Там сапраўды рознае было, не такая гэта простая гісторыя. Можа быць, мы нават пагаворым пра яе ў асобнай перадачы. Тут толькі абазначым, што для самога Берасця крэпасць 41 года застаецца важным турыстычным і ідэйным месцам нават сёння. У сакавіку 1965 года адбылася адна з важнейшых падзей у жыцці Машэрава. Дык што, жаніўся? Ён жанаты быў ужо. Томо развёўся? Не. Яго выбралі першым сакратаром ЦК камуністычнай партыі Беларусі. От падзея, сакратаром абралі. Добра, што не вахцёрам. Ай, коцікі, вы нічога не разумееце. У нейкі час у Савецкім Саюзе Сталін прыдумаў, што незаўважная да гэтага пасада сакратара станавілася галоўнай. Таму першы сакратар – гэта кіраўнік, а першы сакратар ЦК КПБ – гэта па сутнасці кіраўнік Беларусі. Ого, сапраўды нармальна падняўся. І гэта ж яшчэ не стары быў? Праўда, што? Зусім малады, 38 год яму было. Гэта, дарэчы, асобная цікавая тэма. У Беларусі пасля вайны сфармавалася пэўнае партызанскае лобі. Да вайны беларусаў у Беларусі да высокіх пасадаў не асабліва дапускалі. А як жа Чарвякоў? Яго ж дапусцілі? Па-першае, Чарвякоў быў адзін з нешматлікіх, па-другое, у яго была непартыйная пасада. Высокая, але не партыйная, а значыць, не самае важнае. Але падчас вайны партызанскія камандзіры, нібыта даказалі сваю лаяльнасць, іх пачалі браць на розныя дзяржаўныя пасады, пачынаючы ад дырэктароў калгасаў і вышэй. Ну і паглядзіце, ўсё ясна.
кумаўство і панібрацтва. Вядома, Масква паставіла чалавека, які мусіў знішчыць Беларусь і беларушчыну. Гэта не кумаўство, а партыйная дысцыпліна, не панібрацтва, а бюрократычныя сувязі. Таварыш, я вас прашу, не нагнятайце. Так беларусы праз партызанскі рух пачалі паціху кіраваць у сваёй дзяржаве. Але вельмі асцярожна, так каб ніхто не заўважыў. Вось лічыцца, што менавіта партызанскае лобі прагаласавала за свайго, за партызана Дубняка, хаця Масква прапаноўвала больш саліднага і дарослага Ціхана Кісялёва. А калі Масква нешта некаму дазваляла? Не, ну хацела б забараніла, канешне, але ў дадзенай сітуацыі небяспекі не было, абодва кандыдаты былі прымальныя, і таму Масква дазволіла крыху дэмакраты. Машэраў кіраваў беларускай СССР каля 15 год, і гэта немалы тэрмін, і паспеў за гэты час ён зрабіць шмат. Адзінае, што, кажучы пра поспехі і паразы Машэрава, трэба разумець, што мы гаворым не толькі пра яго. Папярэднія кіраўнікі БССР, Мазураў і Патолічаў таксама неблага уклаліся ў развіццё Савецкай Рэспублікі. Машэраў працягнуў іх справы, ну і зрабіў гэта максімальна якасна і эфектыўна. Пры Машэраве эканоміка Беларусі стала адной з самых эфектыўных у Савецкім Саюзе. Пры ім адкрыліся такія прамысловыя гіганты, як Гарадзенскі азот і Наваполацкі палімір, а таксама дзесяткі іншых драбнейшых прадпрыемстваў. Машэраў прыцягнуў да працы ў ЦК навукоўцаў-біёлагаў, што выклікала вялікае здзіўленне ў апараце, але дало плён. Ураджайнасць у беларускай сельскай гаспадарцы моцна павялічылася ў той перыяд. 70-е гады – час актыўнага росту беларускіх гарадоў. Менск у той час агулам лічыцца адным з самых хутка растучых гарадоў Еўропы. Пры Машэраве ў Мінску пачалі будаваць метро. Пачакай, Цімох, вось ты пра фабрыкі, заводы расказваеш, а згадай Нямігу, асушаныя балоты, пустыя школкі беларускія ўрэшце. Цімох, працягвай пра фабрыкі, пра заводы. Калі што, мы цябе ў абкам партыі выберам. Пачаць не значыць скончыць. Ну, але часам варта пачаць. Урбанізацыя, індустрыялізацыя, актуальнасць – усё гэта было вельмі важнымі тэмамі для Машэрава. Яму было важна выцягнуць Беларусь з вёскі, з балота. Менавіта пры Машэраве пачаліся першыя размовы пра аграгарадкі, што на той час было вельмі наватарскім кірункам у еўрапейскай архітэктурнай думцы. Аграгарадкі, наватарскі кірунак? Ну, так, это зараз нам падаецца нейкі дзіўны олдскул, але тады важна было для ўсіх зразумець, як вясковых людзей зрабіць больш гарадскімі. І над гэтым працавалі па ўсёй Еўропе. Зрэшты, менавіта праз жаданне мадэрнізаваць усё навокал, Машэраў некалькі разоў сеў у лужыну. Першую лужыну ён за сабой так і не прызнаў. Па ягоным загадзе былі знішчаныя старадаўнія кварталы Нямігі ў цэнтры Менску. Гэта вялікая страта для ўсёй гісторыі нашага горада. А вось за другую памылку Машэраў сам сябе не аднойчы дакараў. Гэта была меліярацыя. Тэма была модная, і Машэраў, не разабраўшыся нармальна, загадаў асушыць балотаў па максімуму. Але тысячы асушаных гектар палескіх балотаў толькі першыя гады давалі добры ўраджай, а пасля пераўтвараліся ў пустку. Машэраў да канца жыцця шкадаваў, што кінуўся ў гэту справу з такім імпэтам і стварыў столькі праблем. Дык што, беларусаў ніколі не выцягнуць з балота? Нават Машэраў не змог. Прыродныя балоты – вялізная каштоўнасць для Беларусі, а асушаць трэба балота ў галаве. Імпэтнымі былі дзеянні Машэрава і на ідэйным фронце. Ён аказаўся вельмі неблагім піаршчыкам, які разумеў значэнне брэндаў. Брэсцкая крэпасць, Хатынь, Курган славы – гэта ўсё праекты, якія развіваліся пад пільным наглядам кіраўніка Беларусі. Прычым Хатынь, напрыклад, моцна выдзялялася з тыповых помнікаў, якія ў 60-70-е гады ставілі па ўсім СССР. Замест узвялічвання і гераізацыі савецкага подзвігу, Хатынь расказвае пра трагедыю простых людзей. Тагачасная міністрка культуры СССР Кацярына Фурсава агулам патрабавала знесці гэты помнік, настолькі ён не ўкладваўся ў агульнасавецкія трэнды. Але Машэраў не дазволіў. Ну ладно, Хатынь, заводы, фабрыкі.
Ты пра культуру скажы. Нішчыў жа Машэраў беларускую мову. А вось пра мову давайте паговорым асобна. З беларускай мовай у Машэрава склаліся, напраўду, неадназначныя адносіны. З аднаго боку, ён шчыра падтрымліваў беларускіх пісьменнікаў, цікавіўся навінкамі, не прапускаў ні адной прэм'еры ў купалаўскім тэатры. Але сам, як чыноўнік, па-беларуску не гаварыў ніколі. Ні разу не гаварыў. Спачатку меліярацыя, зараз русіфікацыя, мда. Ну і тут, хай сабе б сам бы не гаварыў, невялікая бяда. Праблема ў тым, што 1970-е гады – гэта час актыўнага закрыцця беларускіх школ, пераводу рэгіянальных СМІ на рускую мову і агулам шмат якіх рухаў у бок русіфікацыі Беларусі. Але тут трэба важную рэч разумець. Цяжка абвінавачваць асабіста Машэрава ў нейкіх мэтанакіраваных дзеяннях па знішчэнні беларускай мовы. Проста гэта быў час такі, час урбанізацыі. І сам Машэраў актыўна гэтай урбанізацыі спрыяў. А калі людзі пераязджалі ў гарады, то яны патраплялі ў рускамоўнае асяроддзе, аддавалі сваіх дзяцей у расійскія школы і прынцыпова не хацелі беларускамоўнай школы, бо гэта было нібыта вяртаннем назад у вёску. Таму Машэраў не знішчаў, ён хутчэй не прыдаваў вялікага значэння беларускай мове. Магчыма, пабойваўся гэтай тэмы. Забіты бацька ў мінулым і кар'ерныя перспектывы ў будучым прымушалі дзейнічаць максімальна асцярожна. Ну і ўсё ясна, што гэта за чалавек. Памяняў беларушчыну на кар'ерную лесвіцу. Выракся ўсяго роднага свайго дзеля нейкіх там плюшак у Маскве. Дык, праз Маскву шмат чаго зрабіць можна. А можа, ён хацеў беларушчыну праз Маскву увесці. А перспектывы-то былі немалыя. Дзякуючы сваім поспехам Машэраў стаўся вядомым ва ўсім Савецкім Саюзе. Адкрыты, талковы, малады. Ён вельмі моцна адрозніваўся ў лепшы бок ад тагачасных кіраўнікоў Савецкага Саюза, асабліва ад Брэжнева. Умеў прыгожа апранацца, сачыў за модай, выступаў без паперкі. Агулам любіў выступаць перад людзьмі і не баяўся іх. 4 кастрычніка 1980 года Машэраў сеў сваю новенькую чайку і загадаў кіроўцу ехаць у бок Жодзіна. У раёне Смалявічаў аўтамабіль сутыкнуўся з калгасным грузавіком, які вёз бульбу. Машэраў загінуў. Трагічная смерць скаланула ўсю краіну і відавочна спарадзіла процьму чутак і гісторый пра тое, што гэта была спецыяльна арганізаваная смерць. Нібыта Брэжнеў знішчыў свайго патэнцыйнага канкурэнта. Але хутчэй за ўсё сітуацыя была значна прасцейшая. Машэраў ездзіў на навюткіх машынах на хуткасці 120. Тагачасныя дарогі яшчэ не былі арганізаваныя для такіх высокіх хуткасцяў. Падобным чынам загінулі калегі Машэрава ў 1976 годзе, напрыклад, Фёдор Сурганаў. Таму хутчэй за ўсё тут абышлося без таямніцаў і змоваў. Нечаканая смерць Машэрава канчаткова зрабіла з яго легенду. Смелы партызан, эфектыўны кіраўнік і проста адкрыты чалавек. Машэраў без аховы гуляў па Менску, часта на сваім верталёце прылятаў у самыя аддаленыя раёны Беларусі, прызямляўся проста ў полі і гаварыў з сялянамі. Прыгожа апранаўся і цікава выступаў перад публікай. Людзям гэта падабалася. Падабалася, падаецца, і самому Машэраву. Цімох, ты языкі нам не загаворвай. Ты скажы, ён добры ці кепскі? Латрыга ён быў. Беларусы, не трывайце, пішыце ў каментарах усю праўду, усё, што думаеце і мяркуеце пра гэтага двудушніка Машэрава, які нават і не Машэраў насамрэч. Беларусы, прытрымлівайцеся партыйнага парадку. Маеш інтэрнэт, напішы каментар. Правільны! Мне падаецца, што сакрэт Машэрава ў рэдкім супадзенні ў адной асобе чалавечнасці і вялікай амбітнасці, прыпраўленая дастатковай порцыяй канфармізму. Вельмі каштоўны кактэйль для тых часоў. І Машэраў скарыстаўся гэтым кактэйлем напоўніцу, на карысць Беларусі. Такой Беларусі, як яе разумеў савецкі чалавек сярэдзіны 20-го стагоддзя.